Добры дзень, паважанае спадарства. Гаворыць і паказвае «Свабода», «Пражскі акцэнт». З вамі я, Юрый Дракахруст, і мае калегі літаральна з усяго свету. Маргарыта Тарайкевіч з Бельгіі. Прывітанне, Маргарыта. Добры дзень, вітаю ўсіх. Вялікі быць з такімі людзьмі. Дзмітрый Шчыгельскі з Нью-Ёрку. Прывітанне, Дзмітрый. Прывітанне. Мікола Халезін з Лондону. Мікола. І нарэшце Сяргей Дубавец з Менску. Добры дзень. Вось у нас атрымаўся такі геаграфічны, так бы мовіць, інтэрнацыянал, але і тэма ў нас таксама ў пэўным сэнсе інтэрнацыянальная. У заходнім свеце зараз адбываецца, так бы мовіць, помнікапад. Ну вось глядзіце, ЗША дэмантажавалі недавно помнік генералу канфедэрацыі Роберту Лі. От літаральна сёння зрынутыя помнікі колішняму лідару канфедэрацыі Джеферсону Дэвісу, і ў некалькіх гарадах Амерыкі зрынутых помнікі Хрыстафору Калюмбу. У Бельгіі, адкуль Маргарыта, у Антверпене дэмантавалі помнік каралю Леапольду другому, аднаму са стваральнікаў бельгійскай каланіяльнай імперіі. Нарэшце ў Лондоне прыбралі помнікі Роберту Мілігану, бізнесоўцу, гандляру рабамі, і ў Брісталі скінулі ў раку нават помнік палітыку, прадпрымальніку, таксама гандляру рабамі Эдварду Колстону. Ну, паралельна стала больш частым апаганьванне помнікаў. Вось прынамсі ў Лондоне, ў Празе на помніках Уінстону Чэрчылю красуецца надпіс «Расіст». Вось весь гэты рух за знос помнікаў гістарычным асобам, якіх абвінавачваюць у расізме і злачынствах супраць чорнаскорых, всё это адбываецца ў межах глябальнай кампаніі Black Lives Matter. Жыцці чорных маюць значэнне. Вот як вы ставіцеся да гэтай кампаніі, ці ухваляеце вы яе, Маргарыта? Я вельмі добра стаўлюся да руху Black Lives Matter, лічу яго вельмі карысным для грамадства. Ён першапачаткова скіраваны супраць спецыфічнага паліцэйскага гвалту у Злучаных Штатах Амерыкі ў адносінах да чарнаскурых. Але я бы не стала зводзіць да руху Black Lives Matter усё змаганне супраць расізму і расавай дыскрымінацыі, якое значна шырэйшае за гэты рух. Маргарыта, а вы можаце адказаць на пытанне? Я задаў пытанне. Помнікапад, які мы зараз назіраем в розных краінах, тым ліку і ў Бельгіі, дзе вы жывёце. Вам падабаецца? Вы лічыце, што это правильно, так і трэба рабіць, ці не? Я вельмі радая, што ў нас у Антверпене статую караля Леапольда II, аднаго з чэмпіёнаў свету па масавым забойствам, які калі валодаў Конга, там праз тыя спосабы гвалту, каланіяльнага гвалту, эксплуатацыі, якія тады практыкаваліся, колькасць насельніцтва Конга зменшылася з 30 мільёнаў да 15 мільёнаў удвая. Я вельмі рада, што гэты помнік прыбяруць у Антверпене, прыбяруць у музей, і таксама радая, што дзесяткі тысячаў бельгійцаў падпісваюцца за знясенне іншых помнікаў каралю Леапольду другому. Вельмі радая, што цяперашняя каралеўская сям'я зусім не падобная на свайго родственніка. Нашыя кароль Філіп і каралева Мацільда паводзяць сабе зусім па-іншаму і, наадварот, спрыяюць міру і нармальнаму сужыцельству паміж людзьмі. Добра, ну вот так пашанцавала бельгійцам на цяперашняга караля. Дзмітрый, а вот як вы ацэньваеце тое, што зараз адбываецца ў ЗША? Знясенне помніку Лі, вот, Джеферсону Дэвісу, Калумба ў некаторых месцах скідаюць. Вот, дарэчы, здаецца, сёння ці учора Нэнсі Пелосі, спікер ніжняй палаты парламенту Злучаных Штатаў, заявіла, што з будынку, вот, дзе знаходзіцца палата, значит, трэба выкінуць всіх. Помнікі, ну, нейкія знакі ўсіх дзеячоў канфедэрацыі, як яна сказала, гэта помнікі нянавісці. Вы за тое, каб вот гэтыя помнікі расізму і нянавісці скідалі? Першае, гэта не помнікі расізму і ненавісці, гэта помнікі асобам, якія мелі значэнне для гісторыі, для свайго часу і для палітыкі. Другое, што ёсць помнік? Помнік ёсць такі маркер, які час, палітыка, грамадства адзначае, што ёсць добро, што ёсць зло, што прымальна, што непрымальна і хто з'яўляецца героем. І калі мы пачынаем зносіць помнікі, якія усталёўваліся там 100 год назад, 200 год назад, тым лицам, якія, тым асобам, якія успрымаліся як героі ў той час, гэта тое самае, што мы пачынаем перапісваць гісторыю. Яна была такая, якая яна была. І калі мы жадаем гэта зрабіць, то гэта такая перапрашыўка гісторыі для таго, што мы сёння лічым добрым, і тое, што мы лічым сёння гераічным, адбаўляючы і просто перапісваючы ту гісторыю, якая, як яна была, як яна адбылася. Можна змяняць стаўленне да гэтых людзей, але не трэба казаць, што Еўразія весь час заўсёды ваявала са Стазіяй. Это фактычна Оруэл. Гэта першае. Другое, Black Lives Matter, no. Для мяне гэта непрымальна, All Lives Matter. Гэта абсалютна два прынцыпова розных месседжа, две прынцыпова розныя пазіцыі. Black Lives Matter, я дрэнна стаўлюся да гэтага руху, таму што гэта таксама спроба перапрашыць асновы Злучаных Штатаў. У аснове дзяржавы філасофскай стаяла заўсёды асоба. Гэты чалавек, ён можа быць добры, ён можа быць дрэнны, ён можа быць паспяховы, не паспяховы, но ён сам па сабе. Black Lives Matter і весь гэты рух — гэта падмена і попытка сказаць, што не мае значэння асоба, мае значэнне клас, да якога вы адносіцеся. Калі марксісты будуюць класы на аснове бізнеса, на аснове эканомікі, яны кажуць, што ёсць эксплуатуемыя, эксплуатуючыя і гэтак далей, то зараз спроба перапрашыць грамадства, калі не мае значэння, хто ты, які ты, як ты жывеш, чаго ты дабіўся, а мае значэнне, да якога класу ты адносішся. Або у тебя колер скуры, або гэта сексуальная арыентацыя, або гэта нешта іншае, таксама там ёсць эканоміка. Добра, Дмитрий, давайте дадим слово нашим іншым Дякую. удзельнікам. Да. Мікола, і ваш адказ. Ну, можа, гэтых гандляроў рабамі не так і шкада, але а вот Черчилля, а можа, і праўда ён расіст. Тым больш, што працэс, як бы, что называется, працэс ідзе, як казаў калісьці Михаил Сергеевич, вот уже, так бы мовіць, фільму «Унесенные ветром» таксама здымае, здаецца, Netflix со сваёй базы, таму што, ну, таксама, кажуць, расізм там, вот, як вы ставіцеся вот да гэтага помнікападу? Скажу сразу, что, наверное, это будет непопулярное мнение, что у меня нет пиетета перед памятниками. То есть, ну, вообще нет. То есть для меня памятник — это он не прилетел с небес, его не принес сюда никакая высшая сила, это люди поставили, люди хотят убрать, люди поставят что-то другое. Вопрос для меня в том, как это делается. Валить памятники, мне эстетически это дело не нравится. Ніякія? Ну, испытывал какую-то странную радость, когда валили памятник Хусейну, но тоже не скажу, что сильно мне это нравится, катание головы по городу. Мне кажется, что все равно должно все происходить в рамках какой-то процедуры, да, то есть как бы, потому что среди этих памятников есть произведения искусства, есть не произведения искусства. Памятник Черчиллю мне лично нравится, памятник Миллигану не нравился, то есть, ну, это вопросы вкуса, да. Если говорить о Black Lives Matter, то разговор идет о том, что это кампания, которая должна была начаться. Она должна была начаться точно так же, как должно было начаться Me Too, точно так же, как должен был начаться Stonewall. То есть этому пришло время. Первая фаза всегда у подобных кампаний жесткая. Этого никак не избежать. И это будет происходить. И я боюсь, что к концу года в Америке будет, ну, совсем жесткая фаза, то есть которую, может быть, даже я себе и плохо представляю, даже в самых смелых там мечтах. Но сами по себе памятники, это знаки, но это знаки, которые точно так же появляются и исчезают. Я однажды шел, еще моя старшая дочь была маленькой, мы шли в Минске по площади Калинина, и она спросила, кто это. Ну, я как бы сказал, я помню, что я сказал, что это... Когда-то его называли всенародный староста, потом его переименовали во всенародного козла. Никакой роли он не имел, служил Сталину и сдал свою жену в ГУЛАГ. Дочка сказала, понятно. То есть она даже не была удивлена, что этому человеку стоит памятник. Да? Этот памятник совершенно неуместен в городе, он вообще ни к чему не относится. И если его уберут, я вообще не... Ну, скажу, о, отлично, освободилась площадь, и на ней можно поставить кого-то, кому-то, кто был более важен лично, например, для меня, там, какому-нибудь Василию Быкову, да, или Короткевичу. Но никакого пиетета перед этим у меня нет. Когда валят памятник... Мне не понравилось, как бы, когда начали говорить о Черчилле, ввиду того, что для меня это фигура уважаемая. Я не помню особо в истории его каких-то российских проявлений, таких ярких, чтобы это было заметно и понятно. Но тут же, кстати, около памятника Черчиллю возникли какие-то крепкие ребята, которые стали его охранять. Не полиция. Сергей, і нарэшце вам слова з тымі кантэкстамі, якія ўжо так ці інакш калегі закранулі. Вот дзесьці валяць помнікі, скажем, Роберту Лі, дзесьці валяць помнікі каралю Леапольду, а дзесьці валяць помнікі, скажем, Леніну, там, Калініну, вот того же, про якого прыгадаў Мікола. Які тут вот для вас крытэрый? Хорошие помнікі надо покидать, а кепскія надо валить. Вот сказаў Дмитрий, гэта наша гісторыя. Ну так і Ленін наша гісторыя. Як-ніяк, куды ж дзенемся. Вось. А з іншага боку, як бы, ну, камусьці, можа, вот Черчилля шкада, што его так апаганьваюць, а камусьці Калумба, а вам? Вот як тут падыходзіць трэба, на ваш погляд? Ну, я бачу два, калі здымаюць помнік, гэта ёсць, можна разглядаць як два супрацьлеглыя акты. Або гэта акт вандалізму, калі натоўп налятае, адбівае, там, разбівае гэты помнік, кідае ў раку, або як акт культуры, калі помнік здымаюць і адвозяць у адпаведнае месца. Мне вельмі падабаецца літоўскі варыянт, это парк Грутас, куды звезлі ўсе савецкія помнікі, і гэты парк стаў за некалькі гадоў вельмі паспяховым турыстычным аб'ектам, дарэчы. І што там вельмі важна, што я прыходжу ў гэты парк, стаяць гэтыя сотні Леніных, Дзяржынскіх, знакі гэтых асобаў у такім кантэксце памяняліся на адваротныя. І людзі іх разглядаюць з адваротным знакам. Але... Сергей, як в тым старым анекдоце пра украінскіх эмігрантаў, усе разглядаюць з іншым знакам? Ну, все, хто едуць у гэты парк. Это не лінія Сталіна, гэта парк, дзе сапраўды это все выглядае, ну, стварыўся адпаведны кантэкст. І Літва, якая лічыць сябе свабоднай дэмакратычнай краінай, она, безумоўна, глядзіць на сваю магчымую супрацьлегласць. Вось. Але што да гэтага, то, што адбываецца ў Амерыцы, калі натоўп учыняе акт вандалізму, а это ёсць акт вандалізму, гэта значыць, што ўлады не ўчынілі там акту культуры. Сяргей, я вас перапыню. А калі натоўп таксама ці народ, як вы заўгодна, зрынаў помнікі Леніну, это таксама быў акт вандалізму? Гэта быў акт вандалізму, безумоўна. Просто я, скажем, супраць савецкіх помнікаў на беларускіх вуліцах, але трэба рабіць гэта акт культуры. Бо улады не зрабілі акту культуры ў Амерыцы. Мяне дагэтуль з дзяцінства нейкая дзіцячая крыўда сядзіць і за гэтых бедных індзейцаў Гойка Міцічаў, і за гэтых дядю Тома. Мы это абмяркоўвалі, мы захапляліся Амерыкай, мы яе любілі, мы слухали музыку, там марылі пра жвачку, но мы страшна не разумелі, а як так можна было з індзейцамі, з неграмі. І для мяне гэтыя пытанні вісяць дагэтуль. Я так разумею, што яны вісяць дагэтуль у Амерыцы. Маргарита, вот у меня-то за вас пытанне, паколькі у нас такое як бы меркаванне атрымалася, ну, хутчэй больш крытычных, але вот як вы лічыце, вот тыя людзі, якія як бы, ну, скажем так, абараняюць помнікі, да, вот абараняюць, скажем, помнік Леопольду, абаранялі помнік таму же Лі, мы памятаем, да чаго это прывяло ў Шарлотсвілі некалькі гадоў таму, да забурэнняў, да. Для іх вот помнік, скажем, генералу Лі ці Джефферсону Дэвису, это помнік рабству. Я ці думаю. Гэта, пачакайце, ці гэта помнік прымірэнню? Вот, напрыклад, на нашым досведзе СССР мы ведаем, что белым не ставілі помнікі, было, что мы перамаглі, а вы проиграли, і ніякіх вам помнікаў не будзе. А в Штатах, магчыма, помнікі Лі, Джефферсону Дэвису — это былі помнікі таму, что грамадзянская вайна скончылася. А может быть, и вот як бы это символ рабства. Калі ласка. У сваім адным са сваім выступаў я, як помнікі удзельнічаюць у барацьбе, расійскі журналіст Леонид Млечин заўважае, што помнікі генералу Лі і іншым героям паўднёвага боку грамадзянскай вайны пабудавалі не пасля грамадзянскай вайны, а ў пачатку 20 стагоддзя, калі пачалася барацьба чарнаскурых за грамадзянскія правы. І гэта была такая апазіцыя гэтай барацьбе. І ну, наконт людзей, которые абараняюць помнік, хто абараняў, напрыклад, помнік Леніну ў Кіеве раней, чым яго такі зруйнавалі. И думаете, что они обороняли ленинизм? Я бы хотела сказаць, што кожны мае права на свае памылкі, і мы знаходзімся ў калектыўным пошуку маральнай праўды. І я не лічу, што гэта нейкія дрэнныя людзі, але я лічу, што абараняць помнікі што Леніну, што каралю Леапольду, што генералу Лі — гэта памылка. Што ж датычыцца да Памылка ці это аморально? Я бы сказала, что гэта памылка в тэарэтычным маральным суждении. Я не кажу, што яны амаральныя людзі ў паўсядзённым жыцці, якраз, можа, наадварот. Усё тут складана, можа быць, можна быць за свабоду і за Украіну і пры этом быць у сваёй сям'і тыранам, а бывае і наадварот. Але калі вяртацца да помнікаў, то я лічу, што тут трэба думаць не пра перапісванне гісторыі, а пра яе пераасэнсаванне. Канешне, калі нейкія новыя факты абнаружацца, то тут трэба гісторыю удакладняць і у тым плане, што сапраўды было, і ў плане нашай ацэнкі. А помнікі, яны яшчэ ствараюць, помнікі, назвы вуліцаў ствараюць тую прастору, у якім мы жывем. Вельмі цікавая песня гурта «Ноль», которая ў перабудову гучала, але зараз гучыць яшчэ актуальней, где герой песні свае псіхалагічныя праблемы тлумачыць так: «Просто я живу на улице Ленина, и меня зарубает время от времени». І вось так. Дмитрий, и вы, может быть, як бы станете адвокатом аморальных расистов? Мне падаецца, што гісторыя пра помнікі ў Злучаных Штатах, яна вельмі актуальна для Беларусі. Што адбылося? Быў поўнач, быў поўдзень, была грамадзянская вайна, супрацьстаянне ідэалагічнае. Але гэта две часткі краіны. І у нас ёсць тыя, хто за Лукашэнку былі, тыя, хто супраць Лукашэнку, і гэта таксама і тыя людзі, які нават тыя 3%, якія, як зараз мем гэта зрабіўся, гэта ведь таксама беларусы, гэта частка нашай краіны. І у нас ёсць як паміж выбар толькі адзін: або мы ідзем да reconciliation, тое, што па-ангельскі есть вельмі добры тэрмін reconciliation, які вельмі цяжка перакласці на фармальна примирение на расійскую або беларускую мову, але гэта прыняцце таго, што ёсць две часткі, мы жывем разам, мы шануем і тых, і іншых, або другі падыход, які быў у Радзянскім Саюзе, калі вось мы перамаглі, чырвоныя, мы знішчылі памяць пра белых, іх не будзе, мы іх не прымаем. Або гэта пошук дыалогу, reconciliation, жыцця далей, або гэта барацьба на знішчэнне. Ну вот, собственно, и все. Маргарита, калі вы хотели сказать, но только реплику, потому что у нас есть еще удзельнікі, ім таксама трэба даць слова. Наколькі дзве рэчы: гэтыя помнікі ўсё ж, помнік Леапольду не выкідаюць на сметніцу, а пераносяць у музей. Напэўна, яму там самае месца. Ну а прымірэнне, гэта я ўсё ж згодная, што прымірэнне гэтае ў Штатах было перамірэнне паміж белымі поўдня і поўначы, і яно было во многіх за кошт чарнаскурых поўдня, якія потым пакутвалі ад сегрэгацыі. Мікола, і як вы ставіцеся, вот як бы калі вы, скажем, рэфлексуеце пра свае ўласныя матывы, да? Ну чаму вам шкада того же Черчилля? Черчилль душил ирландцев, Черчилль душил, дарэчы, ён менавіта пасадзіл Гандзі. Правда, ён тады сказаў, это вядомая, ну, можа, байка, калі ён сказаў турэмшчыкам, вы его там абачлівей трымаеце, тому что не выключана, што ён будзе яшчэ прэм'ерам этой краіны Індыі, але ён его пасадзіў. І ўвогуле як бы грахоў і крыві на Черчилле хапае. Вот. Ну, а на этих работорговцах тым больш. Вот. И вот тая ж стужка там, «Унесенная ветром», ну, яна ж зразумела с таким, это паўднёвы погляд. А вы вот все это оправдываете. Як у вас язык поворачивается? Ну, я не оправдываю Черчилля, тем более что мне очень нравится, что они с Ганди недалеко друг от друга в Лондоне стоят. И это, кстати, такая хороший такой знак и тема для размышлений. Я не могу сказать, что я там сочувствую Черчиллю. Я знаю, да, все его грехи. Конечно, с ирландцами это была история, ну, такая особая, да, особая, но он себя вел как такой, как политик, скажем так, да, как политик, то есть не как личность, которая просто ненавидит других за цвет кожи и так далее. Но мне его нисколько не жаль, то есть я абсолютно спокойно наблюдал, как ему выложили студенты ирокез из травы на голову, смеялся и так далее. Но просто он больший знак, да, больший знак, и как раз присутствие его в поле там города, его фигуры, оно как раз дает больше поводов для обсуждения и больше дискуссии на уровне там даже семей, да, которые это видят и которые об этом говорят. С фильмом у меня, например, другое. Вот я как раз вижу, что в истории с «Унесенными ветром» как раз я вижу вот эту вот фазу, когда вот зарождающаяся какая-то серьезная кампания противостояния, когда она начинает работать не на искренность, а начинает работать на чистый маркетинг. Да? Компания HBO накосячила за свои последние годы столько в общественном поле, что там впору было уже энциклопедию создавать. И тут они выходят первыми с тем, что мы убираем фильм и делаем им к нему комментарии. Вот не буду заступаться за этот фильм, я его терпеть не могу, мне он вообще и скучен, и вторичен, и так далее. Но фильм знаковый, 8 Оскаров, первый раз Оскара получила за лучшую женскую роль темнокожая актриса и так далее. Там много знаков внутри. Да? Так почему вы не сделаете комментарии? И объявите, что мы сделали к фильму комментарий. Ну нет, мы фильм изымаем, потому что нам нужно подать сигнал, потому что мы первые, нам нужно подать сигнал другим компаниям. И потом мы тогда уже внесем. Но это такая пиаровщина, которая на лбу написана у компании, и мне она не нравится. Но, тем не менее, это, конечно, положительный шаг, если рассматривать его как там, в большой проекции. Сергей, вот у меня все-таки пытанне про мотивы. Да? Вот абараняюць люди, скажем, помнік генералу Ли. Ну, это же не значит, что они говорят: «Вернись нам рабство». Дарэчы, я читал, калі ўжо ідзе размова про факты, что сам асабіста Роберт Ли быў праціўнікам рабства. І калі пачалася грамадзянская вайна, Лінкальн, калі ён быў у Вашынгтоне, ему прапанаваў узначаліць войска поўначы. І Лі тогда ему сказал, что я за вашу справу, но я за свой штат. Я теннессиец, я буду воевать на этом боку. И тому он воевал на этом боку. Так вот, я кажу, что люди, якія абараняюць его помнік, зусім не абавязкова расісты. Так же, як, умоўна кажучы, зусім іншага вымярэння. В Донбасе, калі там абаранялі помнік Леніну, хто абаранялі? Абаранялі бізнесоўцы, абаранялі там прыхільнікі, я не ведаю, Януковича. Які ленінец з Януковича? Ну, ніякі. Так вот, что абараняюць-то насамрэч гэтыя людзі? Там. Ну, я могу с Дмитрием згадзіцца, что для Штатаў это сапраўды это свае персонажы, свае героі, героі сваёй гісторыі, і тым больш даволі даўняй, і чаму б ім там і не стаяць, але это вырашаць самі амерыканцы. Я просто накладаю гэтую сітуацыю на беларускую сітуацыю, і давайте поставим помнік Машерову, але прычым тут Калінін? То есть, ну, вы лічыце вот этот критерий, ну тут, в принципе, это да, то есть. Крытэрый вельмі просты. Калі Святлана Алексіевіч спыталі, у чым беларуская нацыянальная ідэя, она сказала: «Стаць беларусамі». Каб стаць беларусамі, трэба ўсвядоміць сябе нацыяй. Каб усвядоміць сябе нацыяй, трэба адрозніваць сваё і чужое. Граф Мураўёў да нас прыйшоў, Каліноўскі у нас, прабачце, нарадзіўся. Таму помнікаў Мураўёву нам не трэба. А умоўна кажучы, Панамаренку, Машерову, а можа быть, нават і Александру Рыгоравічу, это окей? Пономаренко присланный казачок. Это абсолютно, это российская влада. В Литве ее называют российской оккупацией. Хоть и она под. Ну, Зенон Станиславович лічыць, что и Лукашенко таксама оккупация. Ну, это уже можно спрачацца, але это персонаж сваёй гадоўлі цалкам. Маргарита, вы руку подымали, калі ласка. Я хотела сказать про тое, што лічу фільм «Gone with the Wind» і сам сюжэт, кнігу не чытала, «Унесенных ветром», лічу это геніяльным творам, але таксама ён вельмі каштоўны як ілюстрацыя менталітэта расістаў. Таму у гэтым плане ён мае дзве такія каштоўнасці. І калі дазволіце, хацела зрабіць невялічкі каментар, што кажа спадар Дубавец. Я лічу, што нацыянальны крытэрый вельмі важны, але таксама важны крытэрый агульначалавечы і маральны. Можна ставіць помнікі і дзеячам зусім іншых краінаў. Можна ставіць у Мінску помнік, напрыклад, таму ж Гандзі і Марціну Лютеру Кінгу. Але крытэрыем жа, якія помнікі, кам не павінна быць месца менавіта ў грамадскіх месцаў, это тыя людзі, которые займаліся забойствамі цывільнага насельніцтва, генацыдам, то бок здзейснівалі злачынствы супраць чалавечнасці. Бачу, што наконт Черчилля ці генерала Лі это тэма дыскутыўная. Але я бы хотела наконт Мінска сказаць, што ёсць вялізная розніца, напрыклад, паміж Леніным і Розай Люксембург, якая асудзіла, дарэчы, ленінскі тэрор і з'яўляецца выдатным прыкладам левай ідэі. Вот тут цікава, як бы. Ужо Маргарыта пачала эту гутарку пра як бы крытэрый, а я пачаў нашу гутарку, што вот мы з вами як бы такой інтэрнацыянал геаграфічны ствараем, але вот прыгадваюцца словы як бы знакамітага песні «Інтэрнацыянала», якая нам вядома ў рускім перакладзе: «Весь мир насилием мы разрушим до основания, а затем», а по-французску это яшчэ прыгажэй: «З мінулага зробім чысты аркуш». Так вот, до якой ступені можна рабіць этот чысты аркуш? Вот зараз в Амерыцы мы бачым, скідаюць помнік там Лі, Калумбу. Ну, а, скажем, бацькі-заснавальнікі, там, Вашингтон, Джефферсон, они что? Они ж таксама валодалі рабамі. А, умоўна кажучы, там, я не ведаю, вот вы сказали, там, тэрор і іншыя там. Ну, а князь Вітовт, он что, як бы, он был феодал, ну, феодальными методами и кіраваў, там, короли, которые стоят, помнікі в Англии, вот где у нас Николай. Так тады высвятляецца, што сапраўды трэба з мінулага зрабіць чысты ліст, як нас вучыць «Інтэрнацыянал». Дмитрий, да? Я супраць таго, каб з мінулага рабіць чысты ліст, потому что калі мы кожны раз робім гэты чысты ліст, мы не памятаем тых памылак, якія адбыліся, мы нічога не навучаемся, і мы просто выціраем все гэта, і пасля што на наступны круг таго, каб адбылося тое самае, што было? Нет, я лічу, што гэта абсалютна недапушчальна, непрымальна, і гэта у тым падыходзе, што ўсё сатрём, гэта няма ісціны, няма сэнсу і няма таго, што чамусьці нас навучае. Мы можем, разумееце, вот вы пыталіся крытэр, каму ставіць помнікі. Я бы вёл вельмі просты крытэр. Калі грамада збярэ грошы на гэты помнік, калі гэты помнік не абражае ўсіх астатніх, калі гэта не які-то злачынца, то людзі могуць паставіць гэты помнік. Каб гэта не было за дзяржаўны кошт, як, кстати, часто рабілася, каб гэта не утрымлівалася за дзяржаўны кошт, ну, за выключэннем, можа, якіх-то дзяржаўных дзеячоў, якія вельмі там унеслі вялікі ўклад. Вось і весь крытэр. Не трэба нічога прыдумляць і не трэба ні ў якім разе рабіць чысты аркуш. Мікола, а як вы адказваеце на гэтае пытанне? Дзе павінен быць крытэр? Вот вы сказали, что, ну, і міту было непазбежна, ну, шмат чаго. Вот зараз каранавірус, можа быць, быў непазбежны, але это не значит, что ему трэба пляскаць у ладкі. Так можа, і с вот этими як бы кампаніямі таксама? Я выбачаюсь за прыхільнікаў гэтых кампаній, але я просто кажу, что калі штосьці непазбежна, можа, і Лукашенко непазбежны, это ізноў жа не значит, что мы павінны ему пляскаць в ладкі. Да, наверное, и Лукашенко неизбежность был в свое время. Мне кажется, что нет, ну вот у меня, например, персонально нет ответа. Нет, потому что я видел разные, я по всему миру летаю и везде работаю, я видел разные истории. Например, работал в Руанде, и там стерли, да, до чистого листа. А потому что не было вариантов больше никаких. Изучал как раз как бы процесс геноцида и все, что ему сопутствовало. И, ну да, и Кагаме стер все. Стер, и на этом месте появилась как бы по сути новое государство. И сейчас я смотрю своего любимого матча Арсенала, а у них на плече реклама «Visit Rwanda», да, что было невозможно раньше. Я думаю, что должны определять те, кто проводит эти процессы, потому что сколько бы я там ни работал каждый год в Америке, я все равно не скажу, что это правильно или неправильно, и та степень, там, процент усилий, которые нужно прилагать. Я думаю, что будут разбираться они сами, не слушая ничьих советов. Но в то же время я знаю, что никакие ошибки учтены не будут, потому что это как бы выбор мира, да, не учитывать свои ошибки. То есть, к сожалению. И вот я сейчас смотрю за выборами президентскими в Беларуси, и я вижу, Как из раза в раз повторяются ошибки. А ведь сколько уже было компаний, да, но они же идут все равно одна за одной вот с одними и теми же ошибками. Поэтому мне кажется, что все решают у себя сами и не слушают никого, и не обращают внимания на свое прошлое. Сяргей, і ваша ацэнка, вот да якога ўзроўню як бы можна адкідаць, што можна адкідаць, ці тут такой як бы падыход, то што нам падабаецца, то трэба пакідаць, а тое, што не трэба, то мы ўсё выкінем. І потым это нам, это хто? Это вот мы з вами, ці вы асабіста, ці это, я не ведаю, большасці, там рэферэндум трэба праводзіць наконт таго, каму помнікі ставіць, каму скідаць. Як вот тут это пытанне павінна вырашацца? Я лічу, што знішчаць нельга нічога. Таму што можна пайсці ў архіў КДБ і знішчыць асабістыя справы НКВДыстаў за тое, што яны расстрэльвалі людзей. Можна ж і так на это паглядзець. Просто як абыходзіцца з гэтымі помнікамі, вот тое, пра што я і казаў, трэба замест актаў вандалізму рабіць акты культуры. А пра это павінна думаць улада, мастакі, грамадскасць. Пра это ўсё трэба спачатку думаць. І якое асоба зойме месца ў нашай агульнай канцэпцыі ці агульным міту гістарычным. Ад гэтага будзе залежаць і адносіны да помніка гэтай асобы. Але знішчаць, я перакананы, не ты будаваў, не знішчай, якое ты маеш права. Маргарыта, ну і вы як бы пачалі эту частку нашай размовы. У мяне таксама вот да вас пытанне, ўсё ж такі, як бы, дзе мяжа? Ну, ладно, так сказать, там, генерал Лі, бог з ім, скінулі, што ж зробіш? Ну, а вот, напрыклад, Вашынгтон, ну, быў уладальнікам рабоў, нічога не зробіш. Дарэчы, ад вас там непадалёку, ад Бельгіі, вот Францыя, там вялікі чалавек, да, Карл Вялікі, он так і называется, Карл Вялікі. А вядома, што ён в свой час зрабіў, ну, фактычна тое, што зараз бы назвалі генацыдам адносна саксаў. Ну, это в гістарычных хроніках напісаў. Далой Карла Вялікага, ніякі ён не вялікі. Мажліва, я лічу, гэта дыскутыўнае пытанне. Я бы хацела падкрэсліваць толькі, што мне падаецца, гэта не тое, што мы робім з гісторыі чысты аркуш, а тое, што, па-першае, мы удакладняем нашыя веды і наносім на гэты аркуш нашай свядомасці тое, пра што мы было раней забыліся, ці калі паўсталі нейкія новыя факты. Ну, выдаляць з гэтага аркуша варта толькі тую інфармацыю, которая, ну, просто оказалась фейкам. А так, але адна справа, конечно ж, нельга рабіць як бальшавікі, спрабаваць знішчыць памяць, але памяць — гэта аб'ект для працы над сабой і для этычных развагаў. Але і тут вялікая розніца паміж тым, які помнік мае быць на плошчы, гэта таму што калі помнік на плошчы, значыць, я лічу, гэта жыццё гэтага чалавека мы лічым за узор, ці лічым яго мы за добры узор, ці не. А якому помніку пры гэтым яго не трэба нікуды ўзрываць, але яму месца, напрыклад, у музеі. Добра, дзякуй вялікі, паважанае спадарства. Мы, як Дзякуй заўжды, усім. адзін аднаго не пераканалі, але тым не менш я нагадаю, в пражскім акцэнце былі Маргарыта Таракевіч з Бельгіі, Дзмітрый Шчыгельскі з Злучаных Штатаў, Мікола Халезін з Великабрытаніі, Сяргей Дубавец з Беларусі, з Менску, і я, Юрый Дракахруст, з Прагі. Да пабачэння, да новых Вялікі сустрэч. дзякуй. Пакуль. Дзякуй, усяго Вялікі найлепшага. дзякуй, да пабачэння.